Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Сергей Скол. Новы шчыт ад хвароб. У паўночным рэгіёне пачалі бясплатна вакцынаваць дзяўчынак супраць віруса папіломы чалавека. Пасвячэнню ў першакласнікі. Сотні школьнікаў далучыліся да традыцыйнай канцэртна-гульнявой праграмы. Жалезныя гульні. У горадзе над Двіной стартавала першынство Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы. У Беларусі стартавалі штогадовыя заняткі па мабілізацыйнай гатоўнасці органаў управлення тэрытарыяльнай абароны. Планавыя мерапрыемствы двойчы ў год праходзяць пад кіраўніцтвам старшыняў абласных выканаўчых камітэтаў. Яны накіраваны на ўдасканаленне зладжанасці дзеянняў работнікаў мясцовых органаў кіравання, фарміравання войскаў тэрытарыяльнай абароны, а таксама забеспячэнне іх зброяй і боепрыпасамі. Основная направленность этих занятий уточнится по соответствующим решениям областного исполнительного комитета на формирование территориальных войск, на обеспечение территориальных войск, сверить часы всех заинтересованных и слаженно отработать по этим вопросам. У нас такой важный этап – отработка ряда документов, поэтому качество отработки необходимых документов для того, чтобы слаженно работали все направления. Это направление и обеспечения, это направление формирования территориальных войск, получения материальных средств, оружия, боеприпасов. Очень большой комплекс мероприятий, поэтому здесь необходимо определиться и сверить часы, как я сказал, именно в этих вопросах, для того, чтобы весь этот комплекс отработал у нас правильно. У кожным раёне рэспублікі пройдуць тэарэтычныя і практычныя заняткі па падрыхтоўцы да фарміравання тэрытарыяльных войскаў. Комплексныя мерапрыемствы накіраваны на павышэнне ўзроўню гатоўнасці ўсіх структур, якія задзейнічаны ў сістэме тэрытарыяльнай абароны. С клопотам пра прыроду. Акцыя «Дай лесу новае жыццё» стартуе ў Беларусі 11 кастрычніка і працягнецца да канца месяца. Кампанія па аднаўленні беларускіх лясоў ахопіць усе рэгіёны краіны. На Віцебшчыне яна аб'яднае спецыялістаў лясной галіны, прадстаўнікоў улады, арганізацый, прадпрыемстваў, грамадскіх арганізацый і аб'яднанняў, а таксама валанцёраў і моладзь. Высаджваць будуць хвоі, елкі, ясені, дубы і бярозы. Сёлета акцыя прысвечана году добраўпарадкавання. Далучыцца да ўсенароднай справы па аднаўленні зялёнага золата краіны можа кожны. Супрацоўнікі лясной гаспадаркі забяспечаць добраахвотнікаў саджанцамі і неабходным інвентаром. Нашим лесхозом запланирована посадка леса во время акции в объеме около 1 гектара. Также дополнение лесных культур в районе 100 гектар. Это где уже была произведена посадка, но, естественно, какие-то растения отмирают, какие-то не приживаются. И для того, чтобы в дальнейшем нам вырастить качественный и здоровый лес, необходимо его дополнить. Подготовительные работы велись на протяжении всего года. Это подготовка почвы, уходы за лесными культурами. Возраст, когда мы придем туда с первой рубкой какой-то, либо рубкой ухода, либо уже какой-то, чтобы можно было взять продукцию, это через, наверное, лет 40-50 минимум. Першы этап акцыі «Дай лесу новае жыццё» год таму адкрыў асабіста прэзідэнт Беларусі. Кампанія пад такой назвай праводзілася ўжо двойчы. За гэты час у ёй прынялі ўдзел дзесяткі тысяч валанцёраў. Новы шчыт ад хвароб. У Віцебскай вобласці пачалі бясплатна вакцынаваць дзяўчынак супраць віруса папіломы чалавека. Навошта і каму гэта патрэбна? І якую вакцыну выкарыстоўваюць медыкі? Нашы корэспандэнты паназіралі за імунізацыяй і спыталі меркаванне спецыялістаў, бацькоў і дзяцей. Рашуча і ўдумліва на прышчэпку пяцікласніца Аліса Дмітрачэнка прыйшла падрыхтаванай. Выслухала рэкамендацыі ўрача, пачыталі інфармацыю і параіліся з мамай. На вакцынацыю ў медкабінет прыйшлі разам. Просто было вначале чуть-чуть больновато, а потом уже все. Не больно, не страшно. Классный руководитель прислала информацию по поводу данной прививки. Решили делать, не раздумывая, потому что прививка очень важная. Защитит ее женское здоровье в будущем. Но очень здорово, что мы смогли получить такую прививку еще и прямо в школе. Теперь здоровье под защитой.
Вакцинация супраць инфекции, выкликанной вирусом папилломы человека, сёлета унесена ў нацыянальны календар профилактычных прышчэпак. Иммунизацию проходит дзяўчынкі 11-гадовага ўзросту. Вакцина уводится у мышцу пляча. Переносится хорошо, но, как и на любую прививку, может быть реакция. Местная – это покраснение, отек, боль в месте инъекции. А также может быть общая реакция – повышение температуры тела, ломота, боли в мышцах. Это нормальная реакция, которая может быть на любую прививку. И эти симптомы проходят самостоятельно в течение 1-3 суток. Сначала было немножко больно, но потом прошло. Я знаю, что сделав эту прививку, мой организм будет более защищен. Медики выкарыстоўваюць вакцину цекалин, рэкамбінантную бівалентную. Спецыялісты кажуць, яна эффектыўная і бяспечная. Курс складаецца з 2 доз з інтэрвалам 6 месяцаў. Зрабіць прышчэпку можна ў паліклініцы або ў школе. Китайского производства. Данная вакцина хорошо себя зарекомендовала в целом. В восточном регионе используется в более 20 странах мира на сегодняшний день. У данной вакцины имеются все документы, подтверждающие качество и безопасность. Также по эпидпоказаниям будут привиты лица, у которых зарегистрированы ВИЧ-инфекция и лица с иммунодефицитным состоянием. Они проводятся по эпидпоказаниям. Абараніць самае дарагое – дзяцей. Сёлета бясплатна вакцынавацца ад ВПЧ змогуць больш за 5000 дзяўчынак паўночнага рэгіёна. Юлія Устінова, Станіслаў Дудзін. Навіны. Віцебск. Пасвячэнню ў першакласнікі сотні хлопчыкаў і дзяўчынак з усяго горада, якія сёлета ўпершыню пайшлі ў школу, далучыліся да традыцыйнай канцэртна-гульнявой праграмы. У канцэртнай зале «Віцебск» перад юнымі школьнікамі і іх педагогамі выступілі творчыя калектывы з яркімі вакальнымі нумарамі, запальнымі танцамі і інтэрактыўнымі гульнямі. Першакласнікам нялёгка было ўседзець на месцы. Школьнікі падпявалі, прытанцоўвалі і разгадвалі загадкі. Акрамя таго, вучні прынеслі сімвалічную клятву заўсёды старанна асвойваць веды і атрымліваць толькі добрыя адзнакі. Мне очень классно в школе. Я люблю эту школу. Мне нравится школа, потому что тут как там, дружно ребята. Я с ней познакомилась. Я люблю школу. Я люблю танцевать. Школа – это круто. Обожаю всегда учиться. Я всегда хожу на новые приключения. Музыкально-развлекательная программа для первоклашек, где они смогут ближе и лучше познакомиться и с актерским мастерством, и расширить свои интересы. Кто-то, возможно, запишется в объединение по интересам, захочет стать музыкантом. Им сегодня здесь очень интересно, и они с восторгом, со словами «Вау!» заходили в это творческое пространство. Мне нравится моя работа за то, что очень много благодарности, очень много отдачи именно от малышей. И вот эта вот их энергия, позитив, он заряжает и учителя. Праект пасвячэння ў першакласнікі больш за 10 гадоў зараджае віцебскіх школьнікаў пазітывам і выдатным настроем на ўвесь навучальны год. І ў гэты раз ён таксама стаў для дзяцей яркім і запамінальным святам. Тым часам кожны 5-ы пажар на тэрыторыі Віцебскай вобласці адбываецца з-за парушэння правілаў эксплуатацыі печнога ацяплення. З пачатку года ў паўночным рэгіёне здарылася звыш 130 такіх узгаранняў. Іх колькасць звычайна ўзрастае з пачаткам ацяпляльнага сезона. Толькі за першы тыдзень кастрычніка па прычыне грэбавання правіламі бяспекі пры выкарыстанні печы ўзгарэлі 2 жылыя дамы у Віцебскім і Лёзненскім раёнах. На шчасце, ніхто не пацярпеў, ратаўнікі працягваюць актыўную профилактычную работу з насельніцтвам. Пока погода позволяет и сильные морозы еще не пришли, спасатели призывают граждан провести ремонт печного отопления в своих домовладениях и хозяйственных постройках, банях, сараях и гаражах. Помнить, что эксплуатировать печное отопление с трещинами в кладке и дымоходе, а также без предтопочного листа запрещено. Чтобы избежать происшествий с участием детей, их не следует привлекать к топке печи, а также использовать для розжига легковоспламеняющиеся жидкости. Гражданам следует помнить и
об административной ответственности, которая может наступить в случае невыполнения требований и рекомендаций органов государственного пожарного надзора по приведению печного оборудования в надлежащее пожаробезопасное состояние. Па інфармацыі абласнога ўправлення МНС, напярэдадні ацяпляльнага сезона больш за 7,5 тысяч прыватных дамоў у паўночным рэгіёне мелі патрэбу ў рамонце печаў. Выканалі яго толькі каля паловы гаспадароў. За парушэнне правілаў эксплуатацыі печнога ацяплення да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнуты больш за 600 грамадзян. Працуюць спецыялісты ЖЭУ або прыватнай кампаніі, вынік незадавальняючы. Жыхары шматкватэрнага дома на вуліцы Петруся Броўкі ў Віцебску скардзяцца на няякасную уборку пад'езда. На іх заўвагі гарадскі клінінгавы цэнтр, з якім заключаны дагавор на аказанне паслуг, не рэагуе. У сітуацыю ўмяшалася наша здымачная група. Плінтуса, грязь и низ панелей. Это естественные грязные тряпки, сухая уборка, не увлажняя полы, то есть пыль летит, оседает, потом приходят, размазывают это водой, и получается грязь, собирающаяся, накапливающаяся годами. Такая уборка подъезда не адпавядае ніякім санітарным нормам, скардзіцца Тацяна Мінченка. Договор з гарадской клінінгавай кампаніяй жыхары дома па вуліцы Петруся Броўкі ў Віцебску заключылі 4 гады таму. У ім дакладна прапісана: уборка праводзіцца 3 разы ў месяц, 2 сухія і 1 вільготная. Аднак дамоўленасці не выконваюцца, і скаргі жыхароў на перыядычнасць і якасць работы застаюцца без увагі. Были такие месяца, что вместо 3 уборок было 2, и влажная уборка отсутствовала. С февраля месяца у нас началась вот эта вот проблема с уборками, потому что постоянно приходили люди по замене. Поначалу какая-то реакция была на эти замечания. То есть могли прислать уборщицу на следующий день и что-то, значит, доубирать. Сейчас реакции никакой, одни отговорки. У свой час жыхары вымушаны былі адмовіцца ад паслуг ЖЭУ па гэтай жа прычыне. Пад'езд убіралі дрэнна і нерэгулярна. Зараз зноў сутыкнуліся з такой жа праблемай. Грошы плацім, а дзе якасць работы? З гэтым пытаннем людзі звярнуліся да прадстаўнікоў клінінгавай кампаніі падчас сустрэчы, якую арганізавала наша здымачная група. Раз в месяц влажно, но ее никогда нету, никогда. Площадку надо мыть? Первый, второй этажи. Во-первых, надо сначала подмести хорошо, а не собирать за полмесяца песок. Очень сложно бывает найти воду в подъездах. Как бы нету такого оборудования, чтобы оно было подведено. То есть нам приходится либо у жильцов брать воду, либо в подвальных где-то технических помещениях, таких специальных, в некоторых подъездах. Вот. Есть некоторые препятствия в этом плане. Но мы их преодолеваем, находим компромиссное решение и ведем дальнейший диалог и свою работу. Есть маленький процент, который мы не можем удовлетворить, как бы мы ни старались. Но в этом плане мы никого не пытаемся принуждать. Все на добровольной основе работают и заключают договора также на добровольной основе. Магчыма, прадстаўнікі клінінгавай кампаніі улічаць патрабаванні людзей, забяспечаць патрэбную якасць работ. І тады жыхарам дома не давядзецца скасоўваць дагавор на уборку пад'езда і шукаць новага выканаўцу паслуг. Інна Кірыенкава, Станіслаў Дудзін, Навіны Віцебск. Спортсмены Витебской области завоевали медали третьих гульня Украины СНД у некальких видах спорту. Скачках на батуте, тэквондо, весловании на байдарках и каноэ, боксе и футбольном турниры. На международных спаборніцтвах атлеты разыгрывают медали у 23 видах спорту. Сборная Республики Беларусь представлена амаль ва ўсіх. Гонар Витебшчыны у составе национальной команды обороняют 29 спортсменов у 9 видах спорту. Наши земляки демонструют неблагие выники и значно пополнили медалевую скарбонку белорусов. На сегодняшний день уже 20 спортсменов по 6 видам спорта завоевали 30 медалей. Из них 17 золотых, 11 серебряных и 2 бронзовых медали. Традиционными успехами мы добились в таких видах спорта, как прыжки на батуте. Практически весь пьедестал в Азербайджане был занят нашими спортсменами. Также мы успешно выступили в игровых видах спорта. Это волейбол, баскетбол, футбол. Не остались в стороне индивидуальные виды спорта. Успехи наших спортсменов добились в боксе, в тэквондо и в некоторых других видах спорта.
Так что у нас еще осталось несколько соревновательных дней, будем болеть за наших спортсменов. Трэція гульні краін СНД у Азербайджане завершацца 8 кастрычніка. Усяго спартсмены разыграюць 246 камплектаў узнагарод. Жалезныя гульні. У горадзе над Двіной стартавала першынство Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы. Упершыню новай лакацыі правядзення рэспубліканскіх стартаў стала Віцебскае вучылішча алімпійскага рэзерву. Спаборніцтвы сабралі больш за 200 атлетаў з усіх рэгіёнаў краіны. Барацьба за медалі ідзе ў дзвюх узроставых групах. Лідарства аспрэчваюць юнакі і дзяўчынкі ва ўзросце 13-15 і 16-17 гадоў. Для цяжкаатлетаў першынство краіны з'яўляецца своеасаблівай праверкай сіл. Тут яны могуць павысіць свае разрады і падрыхтавацца да міжнародных стартаў. Этот старт и для этого возраста очень актуален. Почему? Потому что с них начинается рост уже настоящих спортсменов. 13-15 лет – это дети, которые могут и впервые кто-то пробовать помост такого уровня, и кто-то уже имеет возможность 16-17 лет уже выполнять даже нормативы мастеров спорта. В дальнейшем эти дети будут спортсмены, лидеры, зачисленные в списки национальных команд, и будет отбор на чемпионат Европы в 2026 году. Недавно у нас было тут на области соревнования. Я толкнула всего 48 килограмм, а на этих соревнованиях 51. Из-за этого я стала третьей. Я занимаюсь тяжелой атлетикой 4 года, выступаю в категории до 40 килограмм. Очень ответственно готовилась к этим соревнованиям. Порвала 48, потолкала 58. В сумме я набрала 105 килограмм и завоевала первое место. Першынство Рэспублікі Беларусь па цяжкай атлетыцы сярод юнакоў і дзяўчат будзе ладзіцца на працягу 6 дзён. Спартсмены разыграюць медалі ў 32 вагавых катэгорыях. Далучайцеся да нашых суполак у сацыяльных сетках і месенджерах, падпісвайцеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебск облгидромета, у ближайшие сутки в области будет воблачно с прояснениями, без істотных опадков. Ночью и раніцай месцами слабый туман. Ветер няўстойлівы, слабый, температура поветра ночью плюс 1,6, месцами заморозки 0-2, днем плюс 12-17. У Витебску воблачно с прояснениями, без істотных опадков, ночью и раніцай месцами слабый туман. Ветер няўстойлівы, слабый, температура поветра ночью плюс 3-5, днем плюс 12-14.